У самым цэнтры гораду ля райвыканкаму упаў дрон, а рэжым і яго медыі маўчаць. У Хойніках разбіўся расійскі беспілотнік, паведамляе выданне «Флагшток». Здарэнне адбылося а палове на 4:00 ночы. У горадзе працавалі сапёры і амапаўцы. А вось паветраныя трывогі не ўключалі. Вітаю, шаноўнае гаспадарства, з вами Віталь Ціўчык. Запрашаю на аб'ектыў. Кацярыну Андрэеву білі ў галаву і жывот. Паліна Шарэнда-Панасюк назвала прозвішчы катаў падчас прэс-канферэнцыі. Моя цвёрдая пазіцыя, што санкцыі трэба ўзмацняць і даціскаць гэты рэжым. Іерархі на сустрэчы з узурпатарам. Лукашенка хваліць папу Францішка. Ватыкан спрабуе падтрымліваць кантакты, нейкія сувязі. Невядомы падатак. Кіроўцы маюць плаціць за старыя люксавыя аўтамабілі. Хто трапіць у пералік, не вызначылі. Шла гаворка пра аўтамабілі нават да 10 год. Выезд з краіны Паліна Шарэнда-Панасюк назвала вымушаным крокам, каб захаваць сябе ў палітыцы і ўз'яднацца з сям'ёю. Былая палітзняволеная, якой тройчы падаўжалі тэрмін за кратамі, дала прэсавую канферэнцыю ў Вільні. Нягледзячы на выпрабаванні і катаванні, кабета захавала гонар, годнасць і веру ў свае ідэалы. Падрабязней у нашым матэрыяле. Вялікі дзякуй, што вы прыйшлі, што я проста нарэшце бачу людзей. Бо дагэтуль 4 гады, на жаль, гэта былі проста, можна характарызаваць як нелюдзі. Цалкам адбыла тэрмін зняволення, пакінула Беларусь і дала прэсавую канферэнцыю ў Вільні. Паліна Шарэнда-Панасюк, пакараная рэжымам Лукашэнкі за запісаны і выкладзены ў тэлеграм-відэаролік, упершыню распавяла пра катаванні і псіхалагічны ціск у турме. За кратамі жанчыну трымалі ў рэжыме інкамунікада. Нелаяльнасць да рэжыму, яна прыраўноўваецца да нейкіх псіхічных адхіленняў. Я мела мажлівасць пачытаць цыдулачку психиатра колонии 24-й. И там было просто черно по белому написано. Называет себя политвязнем, диагноз параноидальное расстройство личности. Першапачатковы тэрмін Паліне падаўжалі за нібы непадпарадкаванне адміністрацыі калоніі. За 4 гады ў зняволенні жанчына не мела магчымасці паразмаўляць з дзецьмі. 270 дзён актывістка правяла ў карцарах і штрафным ізалятары ў сырасці без сонечнага святла і свежага паветра. У калоніі ў Паліны Шарэнды-Панасюк з'явіўся хранічны панкрэатыт. Гэта сапраўднае катаванне, гэта сапраўднае пекла. Людзей проста знішчаюць у турмах. І сёння ж мы нават не ведаем прозвішчы ўсіх беларускіх палітвязнях. Іх можа быць да 10 тысяч. І добра, што Паліна сёння вось так шмат нам распавяла, як адбываюцца гэтыя катаванні людзей. Людзей на самой справе забіваюць. Узгадала Паліна і іншых палітзняволеных жанчын. З яе словаў, Вольгу Маёраву, якая размаўляе па-беларуску, змушаюць апранацца ў выдадзеныя ў калоніі лахманы, а Вікторыя Кульша можа памерці ў турме праз імаверную адмову нырак. Таксама Паліна распавяла пра збіццё Кацярыны Бахвалавай. Я збівалі 4 чалавекі. Прозвішчы гэтых чалавек я ведаю таксама. Так гэта упаўнаважаны Чорны, гэта Ганчароў, гэта Алёхін і Зюзін. Вось гэтыя 4 мужчыны, героі, накинуліся на одну Катю. Ей били по голове, ей били по животе. Паліну шантажавалі інфармацыяй пра блізкіх, змусілі падпісаць паперу аб канфідэнцыйнай супрацы і зняцца ў прапагандысцкім фільме. Палітзняволеная адзначыла, для яе такая згода была тактычным крокам. Вызваліць палітвязняў можна толькі ўзмацненнем ціску, перакананая Паліна Шарэнда-Панасюк, бо ў іншым выпадку рэжым будзе браць новых закладнікаў, каб гандлявацца. Моя цвёрдая пазіцыя, што санкцыі трэба ўзмацняць і даціскаць гэты рэжым. Моя пазіцыя, што гэта нават не санкцыі, мусіць быць, это мусіць паўнавартасная эканамічная блакада на ўсіх узроўнях: эканамічным, культурным, спартовым і на ўсіх, на сацыяльным, дыпламатычным і гэтак далей. Паліна будзе выступаць у Брусэлі, ў Еўрапейскім парламенце. Мы будзем арганізоўваць сустрэчы ў Еўракамісіі і в Еўрапейскай службе дзеянняў, якая менавіта займаецца пытаннямі санкцыяў супраць рэжыму Лукашенка, і будзем падрабаваць узмацнення санкцыйнага ціску на рэжым Лукашенка і увядзення эканамічных санкцый непасрэдна за палітвязняў. Цяпер у зняволенні больш за 1200 асобаў, прызнаныя палітвязнямі.
патрабаваннями. Аднак сапраўдная лічба значна большая. Інфармацыю з-за кратаў не перадаюць праз запужванні, шантаж сваякоў і нават адвакатаў, адзначыла Паліна Шарэнда-Панасюк. Ірына Дарафейчук, Белсат. Пераслед родных палітвязняў. Віцебскі абласны суд пачаў разглядаць справу супраць маці палітзняволенага анархіста Александра Францкевіча Таццяны Францкевіч. Разам са спадарняй Таццянай судзяць ейную сястру Наталлю Лабацевіч. Жанчын абвінавачваюць у спрыянні так званай экстрэмісцкай дзейнасці. Што канкрэтна ім закідаюць, невядома. Таццяну і Наталлю затрымалі летась у ліпені ў Наваполацку, калі яны прывезлі перадачу ў калонію для Александра. Самога ж актывіста анархісцкага руху Александра Францкевіча пазбавілі волі 13 жніўня 2020 года. Яго абвінавацілі паводле 12 крымінальных артыкулаў, сярод якіх арганізацыя масавых беспарадкаў і дзеянні супраць нацыянальнай бяспекі. У верасні 2022 суддзя Сергей Хрыпач прыгаварыў Александра да 17 гадоў калоніі ўзмоцненага рэжыму. Пра Беларусь на агульнаеўрапейскім узроўні. Святлана Ціхановская правяла ў Брусэлі сустрэчы з прэзідэнткай Еўрапарламенту Робертай Мецалай і прэзідэнтам Еўрапейскай рады Антоніо Коштам. Палітыкі абмеркавалі супольную стратэгію адносна Беларусі на гэты год. Падрабязней распавядзе мой калега з Брусэлю Алесь Сіліч. Добрый вечер. Сустрэча Святлана Ціхановская сёння тут у будынку Еўрапейскага парламенту ў Брусэлі з ягонай прэзідэнткай Робертай Мецолай, можна сказаць, вельмі адмысловая. У тым сэнсе, што сёння першы дзень чарговай сесіі Еўрапарламенту, якая, як звычайна, адбываецца ў французскім Страсбуры. І ўсе дэпутаты, іхныя каманды сёння ўжо ў Францыі альбо на шляху да Францыі. І нават трапіць сюды, ў гэты будынак, было няпроста. Журналістаў сюды сёння не пускаюць. Але ж для Белсату было зроблена выключэнне. Адно з галоўных пытанняў сённяшняга абмеркавання у прэзідэнцкім кабінеце гэта сумесная стратэгія па Беларусі на 2025 год, узгадненне ключавых прыярытэтаў і дзеянняў міжнароднай супольнасці, у тым ліку і Еўрапарламенту для падтрымкі дэмакратычных пераменаў у Беларусі. Вось што пра гэта сказала беларуская прэзідэнт-элект. Перш за ўсё, трымаць, канешне, Беларусь у фокусе ў павестцы дня. Другое, гэта узмацненне наших медыа, узмацненне нашай грамадскай супольнасці і, канешне, палітычных структур. Гэта не толькі дэлегімізацыя Лукашэнкі, але і легімізацыя беларускай дэмакратычнай супольнасці, беларускага дэмакратычнага руху. То бок мы працуем над тым, каб дапамога, якая, на жаль, была скарочаная з боку Злучаных Штатаў Амерыкі, яна не памяншалася, а, спадзяюся, будзе павялічвацца, і мы зможам гэты прабел зачыніць. Сярод прыярытэтаў таксама, як азначыла Святлана Ціхановская, гэта забеспячэнне бесперапыннай працы беларускіх праваабарончых арганізацыяў, якія не мусяць знікаць, а наадварот узмацняць свае структуры. Для гэтага трэба знайсці фінансаванне. Беларускі голас павінен гучаць у свеце, лічыць абраная беларуская прэзідэнтка, у самых розных еўрапейскіх структурах і на самага рознага кшталту перамовах, у тым ліку мірных перамовах па Ўкраіне. Яшчэ адзін прыярытэт – гэта працяг збору дадзеных па працягненню ў будучыні існуючага Беларусі рэжыму да адказнасці, у тым ліку крымінальнай. За гэта Святлана Ціхановская выказала адмысловую падзяку Паўлу Латушка. Таксама сёння ў Брусэлі абмяркоўваліся праблемы рэгіянальнай бяспекі, а дакладней пагрозы, звязаныя з ваеннай прысутнасцю Расіі ў Беларусі і іх шырэйшыя наступствы для агульнай еўрапейскай бяспекі. Асобным пунктам сёння таксама абмяркоўвалася, бадай, самае балючае пытанне – это пытанне палітвязняў, а дакладней каардынацыя намаганняў міжнароднай супольнасці па ўзмацненні ціску на рэжым Лукашэнку з мэтай вызвалення ўсіх палітвязняў, а не адзінак, як гэта адбываецца зараз. Пасля сустрэчы ў Еўрапарламенце Святлана Ціхановская накіравалася на сустрэчу з прэзідэнтам Еўрапейскай рады Антонія Кошта упершыню пасля ягонага прызначэння, а ўжо пасля яе па сваёй праграме ў Парыж. А Роберта Мецола сёння ж увечары чакаецца з выступам на адкрыцці сесіі Еўрапарламенту ў Страсбуры. Калегі. І да іншых тэмаў. Лукашенка сустрэўся з прадстаўнікамі розных канфесіяў. Шмат гаварыў пра мір, традыцыйныя каштоўнасці, ды рассыпаўся ў кампліментах, прычым не толькі ўдзельнікам сустрэчы, але і папу рымскаму. І гэта ў той час, калі ў лукашэнкаўскіх турмах трымаюць святароў палітвязняў, а суддзя Владзімір Арэшка асудзіў пажылога валожынскага пробышча ксяндза Генрыха Калатовіча на 11 гадоў зняволеная. Ірына Юр'ева.
Лукашенко прапанаваў стварыць у Беларусі цэнтры прыцягнення для ўсіх канфесіяў. Понимаете, храмов много, но должен быть наиважнейший храм, святыня, куда будут приходить люди не только из Беларуси, не только наши соседи, но и из дальнего зарубежья. Ідэя прагучала на адмысловай сустрэчы з прадстаўнікамі розных канфесіяў. У якасці цэнтру праваслаўя Лукашенко прапанаваў Жыровіцкі манастыр. Вернікі ацэньваюць прапанову неадназначна. Калі дзяржава ўмяшаецца і пачне там штосьці ствараць, нічога добрага з гэтага не атрымаецца. Мы ведаем, што Лукашенко стварыў храм пакланення самому сабе, са сцягам вялікім, вось гэты палац пабудаваў. Вось цяпер ён хоча такія ж месцы з пакланеннем самому сабе адкрыць дзесьці яшчэ канфесійным прызнаку. Ад разважанняў пра цэнтры прыцягнення Лукашенко перайшоў да асобы папы рымскага Францішка. Он умел и умеет говорить прямо в глаза то, что думает. Это представитель всех слоев населения. И наши идеи, взгляды не расходятся, мы знаем. Лукашенко не пакідае надзею сустрэцца з папам рымскім. Летась у снежні ён каторы раз запрасіў пантыфіка ў Беларусь. Хаця папярэднія прапановы прыехаць засталіся без увагі. Нават калі папа рымскі і пагодзіцца на запрашэнне Лукашэнкі, канчатковае слова будзе за Масквою, адзначыла Наталья Васілевіч. Безумоўна, такія дзеянні не будуць узгадняцца, і ў першую чаргу нават не Лукашэнкам, а самім папам рымскім, таму што не хоча губляць сувязь з Расіяй. Мы ведаем, што зараз Расія гэта агрэсар, гэта таксама гулец на такім міжнародным полі важны, і Ватыкан спрабуе нейкі падтрымліваць кантакты, нейкія сувязі. Што да сітуацыі ў Беларусі, то Ватыкан дагэтуль нібыта заплюшчвае на яе вочы. З верасня 2020 года до канца студзеня сёлета зазнаў пераслед 31 прадстаўнік рымска-каталіцкага касцёлу. Ужо больш за 2 гады застаецца зачыненым чырвоны касцёл у Менску. Рымска-каталіцкіх парафіяў у нашай краіне засталося менш за 500. Прамежкава падлічыла выданне «Католік.Лайф». Праблемы ў рэлігійных арганізацыяў узніклі ў сувязі з абавязковай працэдурай перарэгістрацыі, што стартавала летась. Каб працягнуць сваю дзейнасць, парафіям неабходна выканаць пэўныя патрабаванні. Прынамсі, сярод заснавальнікаў грамады не можа быць датычных да экстрэмісцкай дзейнасці. Калі мы зноў паглядзім на жыццё касцёла, нават першых стагоддзяў, чым больш ён быў уцісканы, якая-небудзь нават канфесія хрысціянская, увогуле вызнаўцы Хрыста, то яны ўсё больш і больш мелі матывацыі да таго, каб менавіта развіяцца. Актуальнай статыстыкі пра колькасць рэлігійных арганізацыяў у Беларусі афіцыйныя крыніцы пакуль не апублікавалі. Перарэгістрацыя ж працягнецца да пачатку ліпеня. Ірына Юрова, Белсат. Краіна, дзе ўзыходзіць сонца, па-за гарызонтам лукашэнкаўскага МЗС. Консульскі аддзел амбасады Беларусі ў Японіі прыпыніў сваю працу. Паводле палітыка Паўла Латушкі, узурпатар змяняе замежна-палітычны вектар. Цяпер больш консульскіх работнікаў трэба там, дзе ў рэжыму ёсць свой бізнес. У Афрыцы, напрыклад, у Зімбабве і Кеніі. Зараз адбываецца скарачэнне дыпламатычных і консульскіх супрацоўнікаў пасольства і консульства ў Беларусі за мяжой у так званых недружалюбных краінах, да якіх і належыць Японія. Таксама адбываецца значнае памяншэнне загрузкі ў працы консульскіх супрацоўнікаў. Гэта звязана, напрыклад, з тым, што консулы зараз не выдаюць новых пашпартоў, не працягваюць дзейнасць пашпартоў грамадзянам Беларусі, які пражываюць за мяжой, не ажыццяўляюць натарыяльных дзеянняў. З іншага боку, Лукашенко таксама ўвёў безвізавы рэжым для шмат якіх краінаў і перадаў функцыі па выдачы віз Расійскай Федэрацыі. Дэсант прапагандыстаў Лукашэнкі ў акупаваным расейцамі украінскім Мелітополі. У горад прыехалі чалец палаты прадстаўнікоў, генеральны дырэктар нацыянальнай бібліятэкі Вадзім Гігін, лідар руху «Саюз» Сергей Лушч і Рыгор Азаронак. Пра візіт паведаміў кіраўнік акупацыйнай адміністрацыі Запарожскай вобласці Яўгеній Баліцкі. Паводле Баліцкага бакі абмяркоўвалі ўзаемадзеянне прадпрыемстваў Беларусі і Запарожжа, пастаўкі беларускай агратэхнікі і сяўбу. Пагаварылі і пра продаж на беларускім рынку тавараў з акупаваных рэгіёнаў, экспарт з Беларусі ды культурніцкія моладзевыя абмены.
Хто ў Беларусі даў тым асобам якія-кольвек паўнамоцтвы для такіх перамоваў, не паведамілі. Новыя змены ў падатковым заканадаўстве напалохалі ўладальнікаў так званых люксавых аўтаў. Паводле новаўвядзенняў, зборы нават за старыя мадэлі аўтамабіляў могуць дасягнуць некалькіх тысячаў рублёў. У бюракратычных нюансах разбіралася Кацярына Гардзеева. Беларускія ўладальнікі 20гадовых Audi, Lexusаў ды іншых іншамарак падвышанай камфортнасці не разумеюць, колькі ў выніку складзе транспартны збор за гэтыя аўты. Некалькі дзесяткаў рублёў ці некалькі тысячаў. Прычына блытаніны – чарговыя змены ў падатковым заканадаўстве, што набылі моц на пачатку года. Людзі скардзяцца на адмысловых форумах. За мой 20гадовы прэміум «Мерседес» трэба выплаціць 1600 рублёў падатку. Ну все, цяпер усе будуць пазбаўляцца такіх машынаў, і цяпер яны ўжо не каля 5000 долараў каштаваць будуць, а значна менш, 1500 максімум, а то і яшчэ ніжэй. Спецыяльна робяць усё, каб людзі куплялі толькі кансервавыя джылі. Раней, згодна з леташняй пастановай нумар 194, пад падвышаны падатак траплялі так званыя люксавыя аўтамабілі, не старэйшыя за 3 гады. Цяпер жа пункт пра навізну транспартнага сродку з дакументу знік. Хто з кіроўцаў штогод мусіць плаціць 10-кратную стаўку, мусіць вызначаць адпаведны пералік Савету міністраў. Аднак гэты дакумент пакуль проста не існуе. У самім міністэрстве падаткаў раяць пачакаць. Какой будет срок за 25 год, пока это еще прорабатывается. Чуть позже будут сроки установлены. За 25 год мы будем платить в 26-м, то есть за предыдущий. А когда примерно ждать, просто чтобы знать, что пока ожидайте, мы тоже нет такой информации у нас. Паводле рэгулятара да правак падатак на дарагія іншамаркі мусіў закрануць каля 2500 беларускіх аўтааматараў. Відавочна, пасля прыняцця зменаў гэтая колькасць значна павялічыцца. Для некалькі значнай часткі насельніцтва гэта будзе дадатковы фінансавы цяжар. Яны думаюць пра карысць як магчымасць спагнаць грошы з грамадзян, і так на нейкім тэрміне гэта ўдасца зрабіць. Зрэшты, падатковыя змены маюць і іншыя цікавінкі. Гэтак з 1 студзеня ад транспартнага збору вызваленыя вайскоўцы тэрміновай і альтэрнатыўнай службы. Астатнім жа аўтамабілістам давядзецца заплаціць за аўтамабіль да 15 кастрычніка. Кацярына Гардзеева, Белсад. Страшная і малавядомая дата ў беларускай гісторыі. У ноч на 10 лютага 1940 года бальшавікі распачалі першы этап дэпартацыі жыхароў заходняй Беларусі. У Сібір і Казахстан прымусова вывезлі больш за 50 000 чалавек. Гэта быў толькі першы выпадак, першая дэпартацыя, усяго іх было такіх хваль 4. Кожная з іх уключала па некалькі дзесяткаў тысяч чалавек, і агульная колькасць паводле афіцыйных звестак тых, каго дэпартавалі, склала да 120 000 чалавек. Перадусім гэта арганізоўваюць па такому класаваму прынцыпу, што высялялася, конечно, перадусім эліты грамадства. Пад дэпартацыю так званых нядобранадзейных элементаў траплялі не толькі асобы, тым ці іншым чынам звязаныя з польскай дзяржавай і войскам, але і заможныя беларускія сяляне. Вывозілі і тых палякаў, якія ратаваліся ў заходняй Беларусі ад гітлераўцаў. Першая хваля дэпартацыі адбылася ў 40-градусны мароз і расцягнулася на 3 сотняў. Дарога ж да пунктаў прызначэння займала ад 2 до 3 тыдняў. Частка людзей памерла проста ў вагонах для перавозкі быдла. Яшчэ больш пазней памерла ад голаду, хваробаў ды катаржнай працы. Спадарства, яшчэ больш навінаў у нашым тэлеграм-канале, на які вы можаце перайсці праз QR-код на вашых экранах. Калі для вас гэта бяспечна, падпісвайцеся і чытайце інфармацыю, якую рыхтуюць нашыя калегі. Таксама заахвочваю зазіраць на нашу інтэрнэт-старонку belsat.eu. Аднак перадусім памятайце пра ўласную бяспеку. А ўжо зараз мы прэзентуем некалькі артыкулаў з нашага сайту Белсат онлайн праз імгнення. Журналісты нашага сайту belsat.eu наведалі прэсавую канферэнцыю былой палітычнай зняволенай Паліны Шарэнды-Панасюк.
На ёй жанчына распавяла, што была вымушаная падпісаць паперу аб супрацы з лукашэнкаўскімі спецслужбамі, бо гэта было абавязковай умовай вызвалення паводле так званага памілавання. Паліна Шарэнда-Панасюк публічна адмяніла дамову і заклікала іншых палітвязняў, каму давялося падпісаць падобныя паперы, зрабіць тое самае. Гэтыя заявы я дазавуюю гэтае падпісанне. Можна сказаць, што яны выпрацавалі гэты алгарытм адпускання людзей. Недастаткова проста пратрымаць чалавека ў гэтай катавальні, зламаць яго, падарваць яму псіхічнае і фізічнае здароўе. Давесці фактычна да інваліднасці. Трэба яшчэ прынізіць такім чынам, каб чалавек проста здрадзіў сваім ідэалам. Найлепшыя беларускія бізнес-праекты за мяжою назвалі ў Варшаве. Корэспандэнт нашай старонкі Белсат.eu наведаў цырымонію ўзнагароджання пераможцаў прэміі «Бізнес вольнай Беларусі», якую ладзіць Асацыяцыя беларускага бізнесу за мяжой «Абба». Пераможцаў вызначалі ў 5 намінацыях: званне найлепшага бізнесу года і грашовую прэмію памерам 5000 еўраў атрымалі заснавальнікі брэнду беларускай вопраткі «Жнівень» Уладзімір Маляўка і Павел Дзяркач. Найлепшым сацыяльным бізнесам прызнаны Еўрапейскі інстытут сучаснай псіхатэрапіі ў Вільні. Даведацца пра пераможцаў у іншых намінацыях 4-го конкурсу «Фры Беларусь Бізнес Эвордс» ды пра тое, як плануюць надалей матываваць айчынных бізнесоўцаў за мяжой, вы можете на старонцы Белсат.eu. Барацьба за плацдармы на фронце і мацнейшыя пазіцыі за сталом магчымых перамоваў. Журналісты нашай старонкі аналізуюць падзеі чарговага тыдня вайны, развязанай Расіяй супраць Украіны. На фоне ўсё больш актыўных размоваў пра магчымае спыненне агню і замарожванне канфлікту, абодва бакі намагаюцца палепшыць свае пазіцыі ды замацавацца на раней занятых тэрыторыях. Гэтак расійскія акупацыйныя войскі на мінулым тыдні прасунуліся ў Харкаўскай вобласці, дзе ў ваколіцах вёскі Таполі стварылі плацдарм на правым беразе ракі Аскіл. У Данецкай вобласці расейцы працягваюць спробы здабыць кантроль над Тарэцкам ды прасунуцца каля Пакроўску. У сваю чаргу ЗСУ на мінулым тыдні правялі паспяховую атакуючую аперацыю ў Суджанскім раёне Курскай вобласці і ўзялі пад кантроль некалькі вёсак. Больш падрабязны аналіз сітуацыі на фронце чытайце на нашым сайце Белсат.eu. Шчодры крок ад Амерыкі ці замаскаваныя этнічныя чысткі. Журналісты сайту Белсату прыгледзеліся да плану аднаўлення сектару газа, які нядаўна агучыў прэзідэнт ЗША Дональд Трамп. На мінулым тыдні Трамп заявіў, што Злучаныя Штаты маюць узяць на сябе аднаўленне палестынскага анклаву і ператварыць яго ў, цытата, «блізкаўсходнюю рывьеру з неабмежаванай колькасцю працоўных месцаў і жытла». Што праўда, самі палестынцы, згодна з планам Трампа, гэткай адбудовы газы не пабачаць. Амерыканскі лідар прапанаваў перасяліць палестынскае насельніцтва ў іншыя краіны рэгіёну, якія і так прынялі ў сябе некалькі мільёнаў уцекачоў. Аднак улады Егіпту, Катару і Іарданіі ідэю Трампа адрынулі. Затое такі варыянт падтрымалі ўлады Ізраілю. Гэтак кіраўнік замежна-палітычнага ведамства краіны заявіў: у сектары газа ў яго папярэднім выглядзе не было ніякай будучыні. Неабходна знайсці іншае развязанне, і гэта тое, што робіць прэзідэнт ЗША. Што стаіць за планамі новай амерыканскай адміністрацыі і якую рэакцыю яны выклікалі сярод саміх палестынцаў? Чытайце ў разборы на нашым сайце. Святары сядзяць у турмах за свае перакананні, а Лукашенка сустракаецца з высокімі прадстаўнікамі розных канфесіяў і хоча спаткацца з папам Францішкам. Што за гульню вядзе ўзурпатар і ці дазволіць Масква, каб пантыфік прыехаў у Беларусь? Палітычна-рэлігійную тэму ў выданні Белсат Зум закрануў Алесь Залеўскі. Праз момант. Запрашаю застацца.